Добрый дзень, гэта канал Свабода Прэміум. Тут Ганна Соўсі і мой госць Вадзім Мажэйка, аналітык Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў і цяпер ужо былы выкладчык Беларускага дзяржаўнага універсітэту фізычнай культуры. Добры дзень, Вадзім. Добрый день. Вы звольніліся на знак пратэсту супраць дзеянняў дзяржавы і ў відэазвароце, які публікавалі, звязваеце гэта з немагчымасцю далейшай працы ў дзяржаўнай арганізацыі. Я так разумею, што гэтае рашэнне выспявала даўно. І што ўсё ж стала апошняй кропляй? Ну, сапраўды, гэта было рашэнне такое зразумелае, бо вядома, што не сакрэт, што далёка не першы дзень у мяне былі, мякка кажучы, разыходжанні, у тым ліку і з палітыкай дзяржавы, і таксама з палітыкай у галіне адукацыі. І вядома, калі 1 верасня пачынаўся навучальны год, я таксама глядзеў, і вельмі было цікава нават прыйсці такі на агульны універсітэцкі сход, паглядзець, як цяпер увогуле будзе адбывацца, як пасля ўсяго гэтага магчыма пачынаць зноў быцца нармальнае вучэбнае жыццё. Але, канешне, мы пабачылі, што тыя падзеі, якія на пачатку верасня здавалася змены, пройдуць вельмі хутка, і таму не было адчування, што трэба сыходзіць, таму што здавалася, ўжо ж амаль-амаль. Але мы зараз бачым, што супрацьстаянне праходзіць ўсё ж такі больш доўгатэрміновае. Таму фактычна такое рашэнне я прымаў напрыканцы лістапада, калі мне акурат напрыканцы года скончыўся кантракт, і мне трэба было альбо пісаць заяву на працяг кантракта, і фактычна у мяне была вучэбная нагрузка таксама на другі семестр, то бок, у прынцыпе, калі б я напісаў тую заяву, пэўна, я б там і застаўся. Але я замест гэтага напісаў заяву пра свой сыход, прычым заяву, дзе я дакладна ў афіцыйнай паперы выклаў усе свае такія грамадска-палітычныя матывы. І таму фактычна проста прайшоў гэты месяц, скончыўся гэты кантракт, бо, канешне, у мяне было не было разумення, якім чынам гэта можа працягвацца і якім чынам фактычна я магу далей заставацца, бо фактычна гэта адчуванне такого, што ты робішся часткай гэтай машыны рэпрэсіі, сістэмы. І я разумею калег, якія кажуць, што вось мы там застанемся дзеля студэнтаў, дзеля добрай справы, але часам гэта сапраўды смелыя людзі, а часам гэта проста такая добрая адмазка, каб нічога ў жыцці не рабіць. І мне здавалася, першую чаргу сімвалічны сэнс гэтага кроку. Магчыма, ён таксама нешта ў беларускім грамадстве, можа, у крышачку, але падштурхне і можа даць пэўныя настроі, мне падавалася гэта важным. Вы выкладалі гуманітарныя навукі ў універсітэце фізычнай культуры і спорт. Адна з галоўных сфераў, якая вельмі цікавіць Александра Лукашэнку. У ягоным найбліжэйшым атачэнні пераважна спартоўцы. Менавіта пратэст спартоўцаў стаўся адным з найбольшых удараў паводле назіральнікаў на Александра Лукашэнку. Адпаведна, і помста даволі жорсткая спартоўцам. І гэты праўладны ліст, які так апантана прымушаюць падпісваць. З вашага ўражання, вы 4 гады працавалі. Наколькі універсітэт фізычнай культуры быў, як кажуць, пад асабістым кантролем Александра Лукашэнкі, пад яго пільнай увагай? Сапраўды, месца у нас, конечно, такое сімвалічнае, таксама таму, што Александр Лукашенко заўсёды на выбарах галасуе у нас ва універсітэце на першым паверсе, і таксама, адпаведна, выбарчая камісія складаецца з выкладчыкаў, і таксама для мяне было дзіўна, проста як я буду хадзіць па калідорах з тымі там былымі калегамі, якія былі ў гэтай камісіі, фальсіфікавалі, ўсе галасы, акрамя аднаго, там, на нашым участку дакладна быў адзін сапраўдны голас за Лукашэнку, пытанняў няма. Але, канешне, вядома, ёсць гэта некая, можа, і увага падвышаная, і таксама тое, што універсітэт фактычна, ён жа размешчаны насупраць Драздоў, таму таксама да ўсіх гэтых тое, што выказваў у відэазвароце, гэта такая некая падвышаная павага да акцый студэнтаў на прыступках універсітэта, это, можа, таксама таму, што гэтыя акцыі фактычна былі насупраць Драздоў, побач з Карэнай, і таму ў гэтым плане ёсць такі пэўны тыск, але, не ведаю, мне здавалася, я, можа, таксама гэта з гэтага ціску можа не можа так разгарнуцца студэнцкі рух, так, прынамсі, як мне на пачатку навучальнага года здавалася, ён мог бы разгортвацца, бо ўсё ж такі, усе ведаюць, што студэнты заўсёды рухавікі пераменаў, рухавікі рэвалюцыі, але, канешне, калі людзей запужваюць, калі ім не даюць сабрацца, калі іх літаральна зачыняюць ва аўдыторыях, каб іх не выпусціць у той час, калі прызначана акцыя, гэта проста некае дзікунства. І калі калегі пра гэта кажуць так жарцікамі, ха-ха-ха, зноў там заперлі, не выпускалі студэнтаў, гэта што, гэта некая дзіч, калі фактычна універсітэт спрабуюць ператварыць на вязніцу, і калі нехта кажа, што вось мы такім чынам там замкнулі і такім чынам там абаранілі студэнтаў, мне такое, мякка кажучы, не блізка, і таму мне здавалася таксама, я не магу быць ніяк часткай усе этой сістэмы.
Вы казалі ў звароце пра выключаных студэнтаў, пра студэнтаў, якія цяпер знаходзяцца ў следчым ізалятары, праходзяць па крымінальных справах, казалі пра запалоханых выкладчыкаў, якія не сыходзяць, і цяпер кажаце, ці вы першы, ці вы адзіны, хто так публічна сышоў на знак нязгоды, ці былі людзі, якія зрабілі гэта раней, якія вас, магчыма, яшчэ падтрымаюць, зробяць тое самае? Паглядзім, я прынамсі не бачу такі у нас была напрыклад, адна калега, якая сыходзіла, але яна гэта рабіла не асабліва публічна. Ну і таксама мне здаецца гэта тое, што ў мяне ёсць пэўная публічнасць, я магу ёй скарыстацца, каб прасунуць гэтую інфармацыю. Калі моя калега сышла, ну пра гэта не асабліва ніхто пра гэта не пісаў, не распавядаў, і таму і шмат хто таксама і баіцца такой публічнасці, баіцца камусь хапае сілаў сысці, але можа не хапае сілаў пра гэта публічна казаць. Таксама камусь страшна, як мне зараз пісалі там у асабістыя паведамленні, типу, ўсё, ну ты звольнішся, слухай, ты запісаў такое відэа, там, ты не думаеш, што адразу бяжаць з краіны, тебе там, ці не арыштуюць тебе заўтра. Ну, тым не менш, ўсё можа быць, але спадзяюся, такога не будзе. Заўсёды ёсць рызыкі, але таксама гэта адзін з пасылаў майго зварота, што калі проста сядзець і баяцца рызыкаў і нічога не рабіць, ну так а што тады? Канешне, прасцей за ўсё проста легчы пад коўдру і не высоўвацца, але ну хіба такі мусіць быць выкладчык. Бо ведаеце, часам нават да такіх камічных сітуацый даходзіла, калі там кажуць, там трэба на нешта здаць там нейкія 2 рублі. І не асабліва хто хоча, і людзі выказваюць, што не хоча, што ім не падабаецца такая ідэя, і здаюць. Я кажу, слухайце, вось глядзіце, вось я зараз не здаў, і мне нічога не зрабілі. А чаму ж вы здаеце? Людзі кажуць, ну вось, калі што, як тут трымаць. Я разумею, людзі трымаюцца за сваё месца, людзям страшна. І гэта менавіта той страх, якого хацела б сістэма, каб усе займаліся вось такой самацэнзурай, і галоўнае, каб усе змагаліся адзін з адным, а не разумелі, дзе асноўныя праблемы, што праблема ў ціску, у адміністрацыі, у недэмакратычных захадах усіх гэтых. Таму я хацеў скарыстацца сваім сыходам, каб у тым ліку можа падтрымаць і тых калег, каму альбо не хапіла моцы сысці, альбо не хапіла моцы публічна пра гэта казаць, бо я ведаю настроі, вядома, но настроі, мякка кажучы, далёка не праўладныя, і фактычна я бачу сярод калегаў нейкія адзінкі таго, што можна назваць, не ведаю, я бацькамі. Звольш гэта людзі адэкватныя, але проста ім страшна. Вы згадалі ў сваім відэазвароце сярод выпускнікоў універсітэту магчымага меркаванага забойцу ці датычнага да забойства Рамана Бандарэнкі. Вы працавалі 4 гады, выкладалі на дзённай, на завочнай форме навучання, і многія студэнты прайшлі праз вас. Якімі студэнтамі былі набліжаныя да ўладаў спартоўцы? Ну, вы разумееце, што я маю на ўвазе. Наколькі яны сумленна вучыліся, ці вучыліся ўвогуле? Ну, па шчырасці, я не сутыкаўся з нейкімі такімі знакавымі персонамі менавіта як са студэнтамі. Так, часам было, калі там нейкія там спартовыя чэмпіёны, ты там перасекаешся на калідорах, але менавіта такі выбітныя спартоўцы так супала не былі маімі студэнтамі, ўсё ж такі крыху іншыя спецыяльнасці. Але таму я не ведаю, наколькі вось, ну, прынамсі, я не бачыў такога, каб выснікі паводзілі сабе менавіта непрыгожа, але можа, ну, ведаю, такая атмасфера універсітэцкая, але прынамсі я можа і не перасекаўся, то бок прынамсі тыя людзі, якія там датычныя да забойства Бандарэнкі, напрыклад, не былі маімі студэнтамі, таму не магу пра іх сказаць у гэтым сэнсе. Я хацела вас запытацца пра пачатак яшчэ выбарчай кампаніі. Вы тады былі даверанай асобай былога кандыдата на прэзідэнта Сяргея Чэрышня. Вот ён цяпер фактычна знік з публічнай прасторы. Ці нейкія сувязі вы падтрымліваеце, ці нейкія сумесныя праекты, інтарэсы палітычныя, ці штосьці захавалася, што вядома, што ён робіць? Ці вы штосьці разам робіце? Так, я падтрымліваю сувязі з Сергеем, і фактычна я б сказаў, Сергей у гэтай кампанію не апраўдаў надзеяў тых, хто ад яго нічога і не чакаў. Бо фактычна людзі, якія казалі, што ён нічога не зробіць, будзе вельмі дрэнна, там, ведаю, прызнае выбары, будзе я бацькай. Ну, прынамсі, мы пабачылі, што нічога падобнага не атрымалася. Пабачылі, што і я, і мае калегі, якія былі давераныя асобамі, мы займаліся незалежным назіраннем, бо мы ўсе ведаем, як было ў гэтым годзе з назіраннем, і назіральнікаў не дапускалі, а як давераныя асобы маглі быць на ўчастку. І таму, напрыклад, я там на сваім участку ў Менску таксама зафіксаваў парушэнні, і фотасведчанні ўсяго гэтага ёсць, і потым пасля выбараў фізсправаздачы гэта рабіў. Я ведаю, што гэта ўсяго б не было, калі б я таксама не быў даверанай асобай. Цяпер, вядома, я б сказаў, калі па шчырасці, што так супала, што гэты год, гэтая выбарчая кампанія, это можа не тая кампанія, дзе Сергей Чэрышня мог бы на поўніцу раскрыцца. Зараз чакаецца іншага. Зараз увогуле патрэбны такія рэвалюцыйныя лідары. Сергей не ёсць рэвалюцыянерам, і ў праграме таксама мы казалі пра вельмі іншыя рэчы.
Таму зараз гэта крыху можа не той час. Таму так супала, але прынамсі усе тыя людзі, якія вось таксама там і мне пісалі, што ўсё там там здраднік будзе падыгрываць рэжыму, там прызнае выбары, таксама нічога такога не адбылося. Таму ў гэтым сэнсе, мне здаецца, гэта адна з тых была б цікавых гісторый гэтай кампаніі, калі б не быў 2020 год, калі здаралася шмат усяго вельмі цікавага, надзвычай цікавага і гістарычнага. Вы кажаце пра рэвалюцыйных лідараў, якіх цяпер ёсць патрэба ў беларускім грамадстве. Ці вы аналітык, але тым не менш удзельнічалі ў выбарчай палітычнай кампаніі, на чыім баку вашай сімпатыі, у чыёй камандзе вы хацелі б працаваць, за кім вы бачыце перспектыву? Што тычыцца перспектывы, конечно, тут такі момант, калі рабіць нейкі прагноз, там ліку на асобы, на каманды, гэта вельмі складаная рэч. Прынамсі зараз тое, што я бачыў, я калі гляджу на каманду, якая склалася вакол Святланы Ціхановскай, я вельмі задаволены тым, як склалася гэтая каманда, бо просто калі пашырыць, давайте узгадаем моманты, калі здаецца, у Гомелі была справа, калі яе давераная асоба там агітавала неяк там цытуючы Гітлера, гэта было жудасна, і гэта было проста сімвалем таго, што на пачатку кампаніі каманда Ціхановскай складалася просто пашырыць з выпадковых людзей. Зараз я вельмі ўсцешны тым, што склалася вельмі добрая вакол каманда, там шмат маіх сяброў, шмат маіх калегаў, і мы зараз таксама бачым, як узляцела па якасці працы там усё, таму я вельмі задаволены. Я бачу, што там адбываецца добрая праца. Таму адносна маёй будучыні, у мяне там асабіста я, ведаеце, я такі, як чалавек такіх ліберальных, часам штурянскіх поглядаў, мяне заўсёды вось не вабіла такая вось чыста прыналежнасць да дзяржавы, бо я ведаю, што шмат для каго это як нейкі вось наркотык. Яны бачаць там дзяржаву, чынавенства, уладу побач, такі вау, клас, гэта там міністр, гэта прэзідэнт, о, божухна. У мяне гэтага няма. Таму у мяне няма такой амбіцыі. Я разумею, што ў пэўны момант, калі Беларусі пачнуцца перамены, магчыма, будзе патрэбнае просто такім адносна нейкага там нейкай маёй сумленнасці, можа, у пэўны момант будзе патрэбнае прыкласці там мой таксама там досвед, экспертызу некую да нейкага паляпшэння сітуацыі і, магчыма, там веду нейкі час на дзяржаўнай службе ў Новай Беларусі таксама спатрэбіцца. Гэта не тое, аб чым я мару, але, магчыма, разумею, што гэта проста будзе патрэбным для Беларусі. Калі гэта будзе патрэбным, калі так кладзецца гістарычны момант, я пэўна буду гатовы, таму што гэта будзе важна. Але мяне, в прынцыпе, зараз на дадзены момант цалкам задавальняе моя праца як аналітыка, як індывідуальнага прадпрымальніка, які менавіта аналітыкай займаецца. І таму ў гэтым сэнсе зараз, мне здаецца, шмат важных справ у тым ліку на гэтым баку, бо акрамя таго, як важна выходзіць на вуліцы, пашырыць, і гэта я раблю, але вельмі важна рабіць тую справу, якую я магу рабіць найлепш, таму гэтым, прынамсі, бліжэйшы час і планую займацца. Вот якраз пра палітычную аналітыку. У відэазвароце вы гаворыце пра тое, што сыходзіце, каб вярнуцца, і выкладаць ужо ў Новай Беларусі, пра Новую Беларусь вельмі шмат цяпер гаворыць, гэта шмат гучыць. Як аналітык, якім вы бачыце развіццё палітычнай сітуацыі ў Беларусі ў гэтым годзе? Першыя паўгода, наступныя паўгода? Так, адносна падзеяў гэтага года, мне здаецца, гэта тое, што было фактычна зразумела і даўно, і тое, пра што мы з калегамі на экспертна-аналітычных клубах, якія мы ладзім разам з БІСам і экспертным парталам «Наша мнение», пресс-клубам рабілі. Дык вось яшчэ і летам мы казалі, што так, гэта будзе вельмі складаная і вельмі цяжкая справа. Але мы ж все разумеем, што ёсць тое, што там нейкія там адмыслоўцы могуць пра што разважаць і пра што зараз людзям цікава там чытаць і даведвацца. І ў пэўны момант, канешне, да чаго, дарэчы, папулярнасць Максіма Каца, усім хацелася нейкіх пазітыўных навінаў. І таксама ёсць нейкае адчуванне, пэўна, там кожны за сабе разумеў, што калі ты будзеш выходзіць і казаць, што людцы даражэнькія, выйдзем на вуліцы, але гэта будзе вельмі складана, будзе вельмі доўга, будзе шмат ахвяраў, і ў тым ліку ахвяраў, якіх заб'юць, і будзе кроў. І толькі праз гэта да чагось добрага можна будзе прыйсці. Гэта не надта канструктыўны пасыл, і не з такім пасылам нешта добрае можа адбудзецца. Але зараз, мне здаецца, калі ўжо сітуацыя прайшла на такую досыць доўгую, беларусы фактычна самі гэта ўсё зразумелі. Гэтага дайшлі, людзі зразумелі, што гэта будзе доўга, і гэта не будзе лёгка, і ёсць рызыкі, але людзі на гэта ідуць, і я заўсёды вельмі усцешаны, калі таксама чытаю чаты сваіх суседзяў, усім прывітанне, усцешаны, наколькі людзі, якія жывуць вакол нас, наколькі яны апынуліся гатовыя да рызыкаў і да доўгатэрміновага змагання, а гэта ж фактычна самае важнае, наколькі чалавек гатовы не толькі адзін раз зрабіць нейкі ўчынак,
а наколькі ён гатовы там штодзень, штотыдзень выходзіць і нешта рабіць. І таму мне здаецца, вось гэты запал, ён нікуды не падзеўся, ён ёсць. Мы можам узгадаць то, як казалі палякі ў салідарнасці, што зіма ваша, вясна наша. І сапраўды зараз вось там чыста выйсці выкінуць смецце на вуліцу ўжо вельмі халодна ў Мінску, а не тое, што на акцыю выходзіць. Але людзі, дарэчы, ўсё роўна выходзяць. Але, канешне, калі будзе вясна, калі будзе лета, будзе шмат і знакавых падзеяў, і будзе шмат нейкіх нагодаў, і будуць новыя нагоды. Як, напрыклад, там забойства Романа Бондарэнкі стала цалкам новай нагодай, і ніхто не мог там за суткі падказаць, што будзе такая нагода і будзе такі пратэст. Таму, мне здаецца, пратэст дакладна працягнецца. Як ён шукаў новыя формы, зараз, пэўна, мы будзем бачыць, як вось гэтыя дваровыя чаты, яны ўжо пачынаюць крыху ўзаемадзейнічаць адзін з адным, спрабуюць аб'ядноўвацца, рабіць сумесныя акцыі. Таму мы будзем бачыць, як праз такую нізавую ініцыятыву надалей будуць рабіцца большыя маршы, калі гэтаму будзе таксама і надвор'е судзейнічаць. А калі глядзець больш стратэгічна, то пра што я сам казаў у відэа, што перамены прыйдуць, перамога будзе, як мінімум таму, што стратэгічна няма ніякага рэсурса, якім улада магла б просто як кажуць, павярнуць время вспять і вось вярнуцца ў мінуўшыну. Такога рэсурса няма. І эканамічнага рэсурса няма, і нейкіх перспектываў не праглядаецца. І вельмі важны вось гэты зараз кейс з хакейным чэмпіянатам, не таму, што важны сам хакей, безадносна таго, прайшоў бы чэмпіянат ці не, гэта само па сабе надта моцна не паўплывае на ўладу. Але гэта кейс таго, як беларусы супольнымі дзеяннямі і ўнутры краіны, і дыяспараў, і там находаў на акаунты ў стальных сетках спонсораў. Беларусы сумеснымі дзеяннямі не даюць уладзе зрабіць тое, што і хацелася на міжнароднай арэне. А палітыка гэта ж не толькі махаць дручком унутры краіны. Так палітыку не пабудуеш. Таму стратэгічна я проста, як аналітык, не бачу у рэжыму некага рэсурса на стратэгічную перспектыву. Так можна сённяшнюю сітуацыю працягнуць там на месяц, а можна паўгады, а можа на год. Але у стратэгічнай перспектыве, як бы нам зараз не казалася важным, але стратэгічна гэта не ёсць такім важным, і стратэгічна перамога ўсё роўна непазбежна. Дзякуй вялікі. Гэта быў Вадзім Мажэйка, які на знак пратэсту звольніўся з універсітэту фізічнай культуры, які лічыць, што універсітэт гэта не вязніца, і які цытуе і паўтарае ў дачыненні да беларускіх падзеяў лозунг салідарнасці «Зіма ваша, вясна, лета наша». Дзякуй вам вялікі. Усяго найлепшага. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.